Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати у нашому доброранку вас, сябри, і Рисю з Калиханки. Дякую, Кася. Мені вельми приємно замінити сьогодні Лесика. Наш Лесик, до речі, на науковій конференції. Я так і думала. Нешта ён зачастив навідувати наукові мероприємства. Ой, у голові Лесика стільки різних ідей і проєктів, що йому єсть про що розказати. У хуткім часі ён обов'язково стане вченим. Ах, ось побачите. Тоді я з радістю заміню його у вашій програмі. Такий графік мені вельми підходить. Працювати зранку і увечері, а у день я відсипаюся. Будем мать на увазі, Рисечка. Тільки поки що наш Лесик не збирається покидати доброранок. Йому ще вчитися і вчитися. Ага, навіть талановитим розумникам треба скончити школу, а після відвчитися в університеті. Я ведаю, кожен з нас повинен вчитися. Однак після усієї цієї учоби мої плани на конт професії не зміняться. Я все одно буду телеведучий, журналістом. А ти, Ніколь? А я поки що не вибрала будущую професію. У мене різне хобі. Ніколь займається конним спортом, бальними танцями, а я ще яна модель. Ух ти, Ніколь, молодчинка! Як ти все поспіваєш? Яна не спить цілими днями, як ти, Рися. Ведаеце, мої сяброўкі, вось што я заўважыла. Чым больш у мяне розных хобі, тым лепш я ўсё паспяваю. Просто трэба арганізавацца. І не бавіць марна час у тэлефоне. Згодна. Калі у цябе шмат заняткаў, то адпаведна і больш шансаў выбраць падыходзячую прафесію, Рмаў. Менавіта. Спрабуйце свае сілы ў розных хобі, і вам пасля прасцей будзе выбраць прафесію. О, а іх столькі, мае даражэнькія. Я вам зараз раскажу пра самыя дзіўныя. Здзіўляйцеся. Вы ведаеце, колькі зараз існуе прафесій? 1000? 40 тысяч! А 300 годзе таму было ўсяго 500 прафесій. Гэта мне Лесік расказаў. Наша цывілізацыя развіваецца вельмі хутка, таму і з'яўляюцца новыя прафесіі. Напрыклад, інжынер па штучным інтэлекце, Урач, генетик. Касмічны біёлаг архітэктар зялёных гарадоў, і архітэктар разумных дамоў. малекулярны дыетолог і шмат іншых. А ведаеце, якая самая рэдкая ў наш час прафесія? Не, якая? Майстар па рамонце вежавых гадзіннікаў. Усяго ў свеце толькі некалькі дзесяткаў спецыялістаў, якія знаёмы са старажытнымі гадзіннікавымі механізмамі. Ого. А якая самая незвычайная прафесія? Яе выбраць даволі складана, але паспрабуйце. Настаўнік сёрфінгу для сабак. Уяўляю. Ці дазорац на бязлюдным востраве. Дзіўная прафесія. А тэсціроўшчык ложкаў і матрацаў. Ён правярае, ці комфортно спаць, Рмаў. Так! А мне такая дзіўная прафесія, напэўна, падышла б. Паміж эфірамі. Тэсціроўшчык ложкаў і матрацаў. У дзённы час я прафесійна тэсціравала мяккія матрацы. А як вам такая прафесія? Трамбавальшчык пасажыраў у метро? Ён павінен віртуозна упіхваць у вагон усіх жадаючых? Так, такая прафесія папулярная у Японіі. У токійскім метро у гадзіну пік такое адбываецца! Без трамбавальшчыкаў пасажыраў не абысціся ніяк. Смешна падборка прафесій. Але самую незвычайную сапраўды выбраць цяжка. Ага, яны ўсе для нас дзіўныя. Можа, зробім мульціпаўзу? Так, давайте глядзець мульцік. Ага. Уявіце, пакуль мы з вами глядзелі мульцік, патэлефанаваў Лесік з цягніка і нагадаў, каб я не забылася паказаць вам адно відэо, якое мы з ім падрыхтавалі раней. Лесік нават у дарозе памятае пра добраранак і здалёк кантралюе эфір. Наш Лесік вельмі адказны. Дык пра якое відэо ён нагадаў, Кася? Відэа наша з ім мінула экскурсію ў лесе.
там мы выпадкова сустрэлі дзікіх свіней і цішком, каб яны нас не заўважылі, запісалі невялічкае відэа. Лесік жадае, каб мы бліжэй пазнаёміліся з гэтымі жывёламі. Ха-ха! Я упэўнены, што пра свіней ходзіць шмат міфаў, зусім далёкіх ад рэальнага жыцця. Што ж, каб развеяць міфы, давайте паглядзім, як насамрэч жывуць дзікія свінні. Маў, Кася, показвай ваше відэа. Ха-ха! Калі ласка! Ух! Ой, а наша знаёмая свінка з малымі яшчэ спіць. Не, Лесік, яна не спіць, а адпачывае. Парасяты, магчыма, дрэмлюць, а маці свінка заўсёды на пагатове. Ці не набліжаецца воўк або паляўнічы? Ці рысь. Яны асноўныя ворагі дзікіх свіней. О, нешта пачула і ўсхапілася. Слых і нюх у дзікоў выдатны. Чаго нельга сказаць пра зрок? Вось, вочкі ў кабана маленькія, затое вушы доўгія і шырокія. А заўважылі, які магутны лыч у дзіка? Ён ідэальна прыстасаваны для рыцця. Уявіце сабе, дарослы кабан можа прарыць сваім лычом нават мёрзлую глебу на глыбіню 15 сантыметраў. О, лыч, усім лычам лыч, які рухавы, жвавы. Ад хатніх свіней дзікі адрозніваюцца густым цёмным шчаціннем, кароткім целам і высокімі нагамі. А таксама доўгім лычом і доўгімі стаячымі вушамі. Ну, і ікламі, вядома. Заўважылі? Ух, якія іклы! Боязна, а? Не бойцеся, яны пабеглі цэлым статкам. Дарэчы, пры неабходнасці кабан можа бегчы з хуткасцю 40 кіламетраў у гадзіну. О, свіня старанна клапоціцца пра сваіх парасят і абараняе іх ад ворагаў. Малыя спачатку весяляць сваёй афарбоўкай, яны паласатенькія, з цёмнымі і светлымі палоскамі. Гэта дапамагае ім маскіравацца. У ежы дзікія свінні непераборлівыя. Харчуюцца ўсім, што знойдуць. За мілую душу хрумстаюць карані, жалуды, ягады, грыбы, арэхі, парасткі раслін і кару дрэў. Таксама дзікі не адмовяцца перакусіць чарвякамі, яшчаркамі, жабамі, казуркамі, мышамі, і нават змеямі. Дзікоў можна сустрэць на ўсёй тэрыторыі нашай краіны. Увесну і ўлетку яны аддаюць перавагу сырой частцы леса, дзе ёсць вада. Чаму? Таму што ім падабаецца прымаць гразевыя ванны, якія іх ахалоджваюць у спёку. Гразь выратоўвае дзікоў і ад укусаў камароў і іншых крывапійцаў. Нягледзячы на тое, што рухаецца кабан нязграбна, плавае ён выдатна. Дзікі без праблем праплываюць значныя адлегласці. Дзівіцеся, нават парасяты не баяцца вады. Не будзем іх бянтэжыць. Час вяртацца з лесу. Як цікава! Выходзіць, свінні ніякія не мурзы, а ахайныя жывёлы. Нават парасяты не баяцца вады і з задавальненнем купаюцца. Дзякуй за цікавае відэа, Кася. Я рада, што вам спадабалася. А зараз давайте адпачываць і глядзець мульцік. А зараз у мяне для вас сюрпрыз! О, я вельмі люблю сюрпрызы. І я таксама. Зараз мы з вами наведаем незвычайнае месца. Возера Медуз. Спойлер! Іх там каля 2 мільёнаў. Ляцім! Возера Медуз знаходзіцца на скалістым архіпелагу ў Ціхім акіяне. Гэта дзіўнае месца, дзе жыве велізарная колькасць медуз. Аднак само возера невялічкае. Бачыце? Ага, у гэтым і фішка. Нягледзячы на свае сціплыя памеры, возера утрымлівае каля 2 мільёнаў медуз. Іх і сапраўды тут вельмі шмат. Адны медузы. І чаму ім так спадабалася гэта возера? А вода тут слабасалёная. Возера аддзелена ад акіяна палоскай зямлі, таму умовы ў іх зусім не акіянскія. І медузам гэта вельмі падабаецца. Няма ніякіх драпежнікаў, якія б пагражалі іх жыццю.
Просто цудоўна. Плавай сабе з задавальненнем сярод такіх жа мядуз. У гэтым возеры водзяцца толькі два віды медуз. Залатая і месяцовая. Якія прыгожыя. Ой, паколькі ворага ў іх няма, медуз становіцца ўсё больш і больш, і яны цалкам страцілі здольнасць абараняцца. Не пячэся, калі дакранешся да іх. Ніякіх апёкаў ад гэтых медуз не будзе. Вось чаму побач з імі так смела плаваюць дайверы. Фурмал. Неверагоднае возера. Дзякуй, што паказала нам. Такой колькасці медуз у адным месцы я ніколі ў жыцці не бачыла. Я рада, што атрымалася вас уразіць. А зараз мультфільм. Што ж, сябры, надышоў час развітвацца. Вясёлага і цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Сонечнага і шчаслівага! А мы сустракаемся, як і заўсёды, зранку У нашым добра!